Сонца прамені стужкай вузкай ператкала помны вечар. Край бацькоўскі, край мой беларускі. Я табе кажу на развітанне, да спаткання, да сустрэчы. Я табе кажу на развітанне, да спаткання, да сустрэчы. Водар закінутага саду, у небе зорка мілавіца, таямніцы паркавых прысадаў. Пэўна, не аднойчы на чужыне будуць мроіцца і сніцца. Пэўна, не аднойчы на чужыне будуць мроіцца і сніцца. Зноў залунае наш штандар, полыхне ўначы пажар, і паходнаю трубой зной пакліча нас з табой на мужны бой. Мая радзіма, край адзіны, да яго звыкання шлях вяртання, шлях змагання. Ростань на ростанях краіны раніць думкі шлях абраны, прагнасць сэрца ў родныя мясціны. І адзіны вобраз ажывае растрывожанаю ранай, і адзіны вобраз ажывае растрывожанаю ранай. Дахі мястэчак, стрэхі вёсак, вежы замкаў і палацаў, гонкі храмаў, звонкі адгалосак. Клічуць да сябе, бо немагчыма з гэтым краем развітацца. Клічуць да сябе, бо немагчыма з гэтым краем развітацца. Зноў залунае наш штандар, полыхне ўначы пажар, і паходнаю трубой зноў пакліча нас з табой на мужны бой. Мая радзіма, край адзіны, да яго звыкання шлях вяртання, шлях змагання. Воі прагнуць волі, воля свет і доля, кралі званых колі, колі кліч пахоні, крочным з багны ночы, з ночы шлях прарочы, зноў залунае наш штандар, полыхне ўначы пажар, і паходнаю трубой зноў пакліча нас з табой на мужны бой. Мая радзіма, край адзіны, да яго звыкання шлях вяртання, шлях змагання. Золак акутаны туманам, далягляды ў барвах бэзу, і гучаць нябёсныя арганы, і жывуць у сэрцы, і зліваюцца ў гуках палянэзу, і жывуць у сэрцы, і зліваюцца ў гуках палянэзу. Сонца цвіла, бо крэпка любіла матуля адна, бо крэпка любіла матуля адна. Святочнага настрою. Дзякую. Цяпер перада мною стае куточак той прыгожа. Беларусі шмат музеяў, вельмі шмат, але паўсюль адна праблема: чым запоўніць зал. А вось толькі двух музеях, музей Гудзевіча, знакаміта Алеся Белакоса, і у Дзятлава Патрыкевіча іншая праблема: як паказаць тое, што ляжыць у запасніках. Вось. Вольга Міхайлаўна Іпатава таксама даўно ведала бацьку майго і запрашала яго на тэлебачанне, і пры сустрэчах з ёю яна кажа: «Трэба імя надаць Міхаілу Фёдаравічу, музею імя Міхаіла Фёдаравіча, абавязкова, або якім-то чынам увекавечыць». І Іван Антонавіч Брыль, з якім я таксама часта сустракаўся, і ён на апошнія гады жыцця ён мне штораз пры сустрэчы кажа: «Ну што вы там робіце, ці варушыцесь, каб якім-то чынам надаць музею імя Міхаіла Фёдаравіча, ці якім-то чынам увекавечыць». І вось у гэтым годзе я, так сказаць, набраўся, ну, можа, смеласці, таму прашу, каб вы мяне прабачылі за гэта, падаў ідэю, работнікі музея падтрымалі гэтую, вось, падтрымалі жыхары Дзятлава, за што ім усім вялікае дзякуй. Але у звароце было, каб надаць музею імя Міхаіла Фёдаравіча і павесіць мемарыяльную шыльду. На жаль, толькі атрымалася адно. Ну, я думаю, што наперадзе яшчэ будзе час, і нашу просьбу, наш зварот. У музеі, то есть у нашым райвыканкаме зразумелі, што першапраходцы, яны заўсёды першыя, як той Гагарин яго помнім, як Калумб Амерыку адкрыў, як Мендзялееў табліцу, остальные паслядоўнікі. Вось. Таму я аднёсся так: ну што ж, не зразумелі голас просьбы 200 чалавек, ну, думаю, што мы гэту просьбу да наступнага юбілея, магчыма, яшчэ разочак зробім, і можа, ўсё стане на сваім месцы. Вялікі дзякуй вам усім, што вы прыйшлі сюды, што вы У канцы лета, нек пад восень, вёў Рыгор на торг бычка. І дарога ішла лесам між густога хмызнячка. У канцы лесу даганіла дзеўчына з таго сяла, і Рыгору было міла, што Марыля з ім ішла. Тут Марыля да Рыгора: «Мой Рыгорка залаты, ісці баюся я з табою, каб не пакрыўдзіў мяне ты». І Рыгор тут да Марылі: «Ну, ты, Марыля, як дзіця, мы ж з табою не малыя, не пакрыўджу цябе я». Тут Марыля да Рыгора: «Ты дурны, Рыгор, як бачу», стала дзеўка намякаць. «Хто ў лесе нас пабачыць, бычка ж можна і прывязаць». Натхніла на гэту песню вот тут прысутная Алла Петрушкевич. Она даследчыца творчасці Натальі Арсеньевай. І калі яна збіралася ў Ліду, то мы вось гэтай песняй збіраліся і сустрэць. Яна тады не даехала, а песня засталася. Таму усім паэтам і Алле Петрушкевич. Ён прыйдзе, гэты дзень, ён не прыйсці не можа. Ён прыйдзе і загудзе вясновы буралом, пакрышыць, размяце, раскідае, знічтожыць усё, што нам шляхі дадому замяло. Ці чуеце, а в ім шасціць быльнёх аселіць, пяюць вятры ў лазе і звоніць крыгаўлёд, ахвяраю крыві, а слова стане целам і ўжо ніколі больш не ўстане чорны год. Няхай бярэмя він прыгнула нас і крылы, а палі хлеб чужы, нясмачны і важкі. Няхай нас запавіў тугой агорклы вырай. Трывайма, ён ідзе, вялікі сакавік. Ідзе, і пад ногі рунь яму кладзецца, таюць лугі на паплавок, зяленіцца трава. Радзіма Беларусь, каханая, святая, благаславі нас жыць. І веру захаваць. Радзіма Беларусь, каханая, святая, благаславі нас жыць і веру захаваць.